Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Юлія Крук і галоўнае сёння. У рэгіёне зніжаецца колькасць хворых на туберкулёз. У канцы сакавіка ў Маладзечні адбудуцца мерапрыемствы пад сімвалам белага рамонку. Персанальная выстава мінскага майстра-буцінанкі Наді Букі адкрылася ў Маладзечні. Убачыць карціны можна ў дзіцячай мастацкай школе. Час секонд-хенд прэм'еру спектакля наведалі маладзечанцы ў суботу ў мінскім абласным драматычным тэатры. Белы рамонак – сімвал надзеі. У канцы сакавіка ў многіх краінах свету адзначаецца дзень барацьбы з сухотамі. Напэўна, няма на планеце чалавека, які б не чуў пра гэтую страшную хваробу. Сітуацыя з туберкулёзам знаходзіцца на кантролі ўрада Рэспублікі Беларусь і Міністэрства аховы здароўя. Распрацавана і зацверджана Саветам міністраў краіны дзяржаўная праграма «Туберкулёз» на 2016-2020 гады, у якую першую чаргу прадугледжваецца рашэнне праблем, звязаных з папярэджаннем узнікнення і распаўсюджваннем рэзістэнтных формаў захворвання. Тэму працягне наш корэспандэнт. У народзе існуе меркаванне, што на туберкулёз хварэюць людзі, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. Гэта так і не так, таму што сярод пацыентаў сустракаюцца паспяховыя ў плане кар'еры, сям'і і матэрыяльнага дастатку грамадзяне. Ад заражэння палачкай Коха не застрахаваны ніхто, а выявіць хваробу на ранніх стадыях развіцця дапамагае флюараграфічны агляд, якога многія з нас пазбягаюць усімі праўдамі, няпраўдамі. Вельмі часта на пачатку хвароба сябе ніяк не праяўляе, таму найбольш распаўсюджаным спосабам выявіць праблемы са здароўем застаецца менавіта флюараграфія. Для прафагляду ў медустановах района установлены сучасныя рентген-аппараты с низкой промяневой нагрузкой. Одно флюорографическое исследование по своему напряжению, вот по получению рентгеновских лучей, оно приравнивается к одному дню загара на солнышке. То есть, если вы получаете загар лежа на солнце, то вот такой же вид облучения вы получаете, проходя флюорографическое исследование. Но, насколько вы знаете, синоптики предупреждают, что сейчас у Солнца появляется высокая активность. И даже вы можете получить при загорании количество рентгена больше, чем при нашей флюорографической исследовании. Цяпер у раёне на ўліку з актыўнай формай туберкулёзу налічваецца 82 жыхары. Летась упершыню выявілі захворванне ў 38. У цэлым назіраецца змяншэнне колькасці захварэўшых людзей, але медыкі сцвярджаюць, што самазаспакойвацца яшчэ рано. Адна з уласцівасцей палачкі Коха – быць устойлівай да прэпаратаў. Таму лячэнне туберкулёзу – справа складаная, якая патрабуе шмат часу, цярпення і фінансаў. Вот это небольшое количество заболевших имеют лекарственную устойчивую форму. То есть, если человек имеет туберкулез с лекарственной чувствительностью, лечение этого пациента будет 6 месяцев. 2 месяца стационар и 4 месяца амбулаторно. Если у человека выявляют туберкулез с лекарственной устойчивостью, и особенно если эта устойчивость не к одному, а к нескольким препаратам, или же очень много препаратов, то такой пациент будет лечиться 2 года. Сёлета ў маладзечанскім супрацьтуберкулёзным дыспансеры адкрыецца дзённы стацыянар на 5 ложкаў для хворых, якія знаходзяцца на амбулаторным лячэнні. Таксама на гэтым тыдні медыкі выступяць з лекцыямі ва ўстановах адукацыі, а валанцёры ўручаць маладзечанцам спецыяльныя лістоўкі і буклеты. Кожны жадаючы зможа прайсці флюораграфічнае абследаванне ў перасоўных пульмасканах ці ў медустановах, атрымаць кансультацыю спецыялістаў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Калі чацвераногі сябар не сябар, з пачатку мінулага года назіраецца імклівае пагаршэнне сітуацыі на тэрыторыі Маладзечанскага раёна па шаленстве. Зарэгістраваны ўздым амаль у 10 разоў выпадкаў шаленства сярод жывёл. З 5 выпадкаў у 2016 годзе да 40 выпадкаў у 2017 годзе, што склала 37% захворвання па ўсёй Мінскай вобласці. Ужо за студзень-сакавік гэтага года лабараторна пацверджана 15 новых выпадкаў. Выклікаюць абгрунтаваныя асцярогі павелічэння выпадкаў з'яўлення хворых на шаленства жывёл на вуліцах Маладзечна. Так, у 2017 годзе на тэрыторыі горада было адлоўлена і абследавана з пацвярджэннем дыягназу шаленства 3 жывёлы, безнаглядны кот і 2 лісы. А ў студзені-сакавіку 2018 года ў гарадскіх кварталах ужо ў гэты спіс трапілі 4 жывёлы з аналагічным дыягназам, 2 хатнія сабакі і 2 лісы.
У сувязі з такой сітуацыяй грамадзянам неабходна выключыць любы кантакт з бадзяжнымі і дзікімі жывёламі, паклапаціцца аб вакцынацыі супраць шаленства сваіх хатніх гадаванцаў і іх належным утрыманні. Таксама выключыць кантакт з іншымі жывёламі. Калі чацвераногі сябар стаў паводзіць сябе незвычайна, адмаўляцца ад ежы і вады, гаспадары павінны звярнуцца ў ветэрынарную службу. Пры неабходнасці ізаляцыі або абезрухоўлівання агрэсіўнай дзікай або хатняй жывёлы неабходна тэлефанаваць у маладзечанскі гранц па тэлефоне 101. У выпадку, калі адбыўся ў вас негатыўны кантакт з жывёлай, укус або падрапванне, неабходна ў самыя кароткія тэрміны звяртацца ў траўматалагічны пункт бальніцы нумар 1 маладзечанскай ЦРБ, які працуе кругласутачна. Дарога патрабуе асцярожнасці. У мэтах прыняцця дадатковых мер па прафілактыцы ДТЗ Дзяржаўтаінспекцыя «Маладзечна» з 14 па 24 сакавіка праводзіць прафілактычную акцыю па зніжэнню ўзроўню дарожна-транспартнага траўматызму сярод пешаходаў, веласіпедыстаў і возчыкаў коннага транспарту на тэрыторыі раёна. Будзе арганізавана праца спецыяльных рэйдавых груп па штодзённай апрацоўцы ў цёмны час сутак населеных пунктаў, прылеглых да аўтамабільных дарог, патэнцыяльна небяспечных участкаў вуліц і шасэ. Грамадзян, якія не выкарыстоўваюць святлоадбівальныя элементы, прыцягнуць да адміністрацыйнай адказнасці. А выяўленне парушэнняў правілаў дарожнага руху з боку дзяцей і падлеткаў пацягне за сабой наступнае накіраванне матэрыялаў у камісію па справах непаўналетніх. Персанальная выстава мінскага майстра буцінанкі Наді Букі адкрылася ў Маладзечні. Убачыць карціны, у якіх спалучаюцца элементы традыцыйнай беларускай выцінанкі і сюррэалізму, жыхары горада могуць у дзіцячай мастацкай школе. Выстава ўключае больш за 20 папяровых шэдэўраў. Сярод работ Наді Букі прадстаўлена і дызайнерскае адзенне, упрыгожанае ў тэхніцы буцінанкі. Экспазіцыю ў родным горадзе мастачка прысвяціла свайму педагогу, заснавальніку маладзечанскай школы выцінанкі Вікторыі Чырвонцавай. Акрамя гэтага, арт-мерапрыемства стала і часткай святкавання 40-годдзя дзіцячай мастацкай школы. Увогуле, са сваімі шэдэўрамі Надзя Бука знаёміць беларусаў ужо 7-й год. Дарэчы, выставы ладзяцца і за мяжой, дзе буцінанка становіцца сапраўдным брэндам краіны, а яе аўтара лічаць заснавальнікам унікальнага мастацкага напрамку. Здесь есть работы, конечно, и на тему и города, и какая-то социальная проблематика поднята, и взаимоотношения полов. Каждый раз, когда я приезжаю в свой родной город, я понимаю, что, в принципе, же здесь все и начиналось, и мое творчество. Это мои корни, и это то место силы, да, как говорят, там, где я черпаю энергию, где беру вдохновение. Упрыгожылі выставу дрэва буцінанкі навучэнцаў мастацкай школы. Надзя Бука правяла майстар-клас, дзе раскрыла тэхніку стварэння сваіх карцін, як выразаць не ўзоры, а цэлыя сюжэты, чароўныя і адначасова зямныя. Захапіла творчасць зямлячкі многіх падрастаючых мастакоў. Верагодна, хтосьці з іх стане пераемнікам стылю. В моих работах можно увидеть абсолютно мир тот, в котором мы сейчас живем, нашу современность, наши реалии, в которых мы сейчас находимся. А я думаю, что молодежи и детям это сейчас очень важно. Больше такого мышления философского, больше подключать фантазию. Я впервые столкнулась с таким стилем, так как в художке мы обычно работаем в вытянанку, которая симметрична, а здесь не было таких рамок. Зараз Надзя Бука працуе над сваёй другой кнігай «Бася і яе чароўны свет». Выданне засталося праілюстраваць, што таксама будзе рабіць сама аўтар. Сейчас меня очень интересует книжная вообще иллюстрация. Я давно к ней шла, и мне нравится это тем, потому что это близко чем-то к моему искусству, потому что моя иллюстрация, она напоминает буцінанку, хоть я рисую ее акварелью и фломастерами. Час секонд-хенд прэм'еру спектакля пад такой назвай наведалі маладзечанцы ў суботу ў мінскім абласным драматычным тэатры. Пастаноўка на аснове аднайменнай кнігі лаўрэата Нобелеўскай прэміі беларускай пісьменніцы Святланы Алексіевіч. Гэта своеасаблівая вандроўка ў савецкае мінулае. Відовішча напоўнена жывымі ўспамінамі пра час, калі пасля развалу вялікай краіны людзі прымушаны былі выжываць у новых абставінах. Жорсткія ўмовы ламалі лёс і нават жыццё былых савецкіх грамадзян. Спектакль у жанры дакументальная драма дапамагае гледачу разабрацца ў дэталях таго часу, а маладому пакаленню даведацца пра недалёкую мінуўшчыну, якую яны не бачылі на свае вочы. Героі, сведкі глобальных грамадскіх змен напрыканцы 20-го стагоддзя у кожнага
кожнага свая жывая гісторыя, падказаная жыццёвым вопытам. Размова пра ўзаемазалежнасць чалавека і часу зацікавіла гледачоў. Тэлеверсія спектакля хутка з'явіцца ў эфіры МКТБ. Я ненавижу этого Горбачева. Знаете за что? За то, что он родину у меня украл. Да, мы не очень хорошо жили. Да, мы стояли в этих километровых очередях за этой синюшными цыплятами, за этой гнилой картошкой. Да, мы стояли, но это была моя родина. Я ее такой любил. Вы жили где-то там, в Верхней Вольте, с ракетой. А я жил здесь, в этой стране, великой стране. Я ее такой любил. Да 60-годдзя музычнага каледжа імя Агінскага ў Маладзешні адбылася творчая сустрэча з беларускім кампазітарам Аленай Трашкевіч і удзельнікамі студыі эстраднай песні «Спяваем разам». Менавіта ў будынку гэтай альма-матар, дзе Алена Віктараўна пачынала сваю педагагічную дзейнасць, 21 год таму зарадзіўся песенны гурток пад яе кіраўніцтвам. Падчас канцэрту разам з гледачамі ўспомнілі гісторыю станаўлення студыі, дасягнення і поспехі былых удзельнікаў, а таксама імёны тых, хто зараз упрыгожвае беларускі Алімп. Сярод выпускнікоў «Спяваем разам» вядомыя спевакі Дарыя, Дмітрый Сяргеев і Александр Салаўёў. Іх рэпертуар і па сённяшні дзень папаўняецца кампазіцыямі свайго першага педагога па вакале Алены Трашкевіч. Як паказвае час, большасць з выхаванцаў студыі ў далейшым звязваюць жыццё з творчасцю і музыкай. Некаторыя з іх прыйшлі на сустрэчу нават ужо са сваімі дзецьмі, пазнаёміцца з новым пакаленнем. Зараз у студыі займаецца каля 20 хлопчыкаў і дзяўчынак, якія актыўна прымаюць удзел у музычных конкурсах, фестывалях і канцэртах, годна прадстаўляючы Маладзешынскі край і Мінскую вобласць. Каля 15 год «Спяваем разам» носіць званне узорнай за высокае выканальніцкае майстэрства і прапаганду беларускай эстраднай песні. Сегодня просто представляю студию, представляю детей, песни, которые они любят, песни, с которыми они, в общем-то, сегодня живут. У нас много планов, и песни все время вытачиваются. Кому-то я даю шанс сегодня себя показать впервые, кто-то себя должен апробировать, а кто-то покажет определенное мастерство. За последние несколько лет, наверное, этот факт происходит впервые. І напрыканцы выпуску навіны спорту хакеісты «Дынамо» Маладзешна, саступіўшы суперніку ў двух гасцявых матчах у Гродні, перамаглі нёманцаў у першым паядынку на Малой Радзіме. Зубры былі поўныя рашучасці зраўняць вынікі ў серыі, тым больш, што падтрымаць маладзешынскіх гульцоў другі матч запар збіраецца больш за 2000 балельшчыкаў. Дынамоўцы лідзіруюць па сярэдняй наведвальнасці ў плэй-офф, але другая гульня ў родных сценах не прынесла беласіням яшчэ адной вікторыі. З першых хвілін паядынку каманды ўключылі высокія хуткасці, лік быў адкрыты ў другім перыядзе, запомніўся гэты адрезак матчу вялікай колькасцю выдаленняў у абедзвюх камандах. У пэўны момант камандам прыйшлося дзейнічаць на пляцоўцы ў фармаце 3-3, у выніку перамога каманды «Нёман». Серыя матчаў працягнецца ў Гродні. На гэтым у мяне ўсё. Я ж з вамі развітваюся. Новы выпуск глядзіце ўжо заўтра. Усяго добрага і да сустрэчы.